Dobrze wiem, kim jestem, pyłkiem i liściem na wietrze. I wiem, kim jesteś Ty, wielki Boże, więc wołam w dzień i w noc. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą, liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień, liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Będziemy zawsze razem, będziemy zawsze blisko. Z Tobą, mój Panie, osiągnę wszystko, zdobędę cały świat. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą, liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień, liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Chciałabym jak iskierka świat cały sobą zapalić. Chciałabym sercem dosięgnąć nieba, więc wołam w dzień i w noc. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na miłość Twą, liczę na Ciebie, Ojcze, na Twą ojcowską dłoń. Liczę na Ciebie, Ojcze, liczę na każdy dzień, liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się. Boże, zmiłuj się nad nami, pobłogosław udziel łaski, niechaj znowu oglądamy Twe oblicze pełne blasku. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Pan mówi: Ja jestem zbawieniem ludu. W jakimkolwiek ucisku wolać będą do mnie, ja ich wysłucham i będę im Panem na wieki. Гэтымі словамі на ўваход антыфоны распачынаем нашу супольную малітву. Сабраліся мы ў 25-ю нядзелю звычайную, як адна сям'я дзяцей Божых. На пачатку гэтай святой імшы хочам падзякаваць Пану Богу за ўсе тыя дары ласкі, якія мы атрымалі ў гэтым тыдні. А таксама перапрасіць за нашыя грахі, за нашыя плохія поступкі, каб годна скласці на свяцейшую ахвяру. Эту святую імшу я адпраўляю ў інтэнцыі памерлых за Владыслава Ястрэмскага, выпрашаючы, каб добры Бог прыняў бы да свайго валадарства ў небе. Спавядамся Богу Wszechmogącemu. I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłam myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty zawarłeś wszystkie nakazy świętego prawa, przykazanie miłości Ciebie i bliźniego. Spraw, abyśmy, zachowując Twoje przykazania, zasłużyli na życie wieczne przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі прарока Амоса. Паслухайце вы, гэта вы, што уціскаеце убогага і даводзіце да галечы беднага, вы, якія кажаце: калі ж міне час маладзіка, каб мы маглі прадаць хлеб, і шабат, каб маглі адчыніць засекі, паменшыць меру, павялічыць цану секля і ашуківаць неправільнымі вагамі, каб купляць бедных за срэбра і убогіх за пару абутку і прадаваць высілкі збожжа. Пан пакляўся гонарам Якуба, што ніколі не забудзе ніводнага з іх учынкаў. Гэта Слова Божие. Będą dzięki. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Chwalcie, słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione teraz i na wieki. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Pan jest wywyższony nad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest nasz wiek, jak nasz Pan Bóg, co ma siedzibę w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię? Pana pochwalcie, On dźwiga biednego, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Pana pochwalcie, On dźwiga biednego. Чытанне першага паслання святого апостала Павла да Тимофея. Умілаваны, перш за ўсё я заклікаю, каб прошения, молитвы, просьбы об заступничестве и подяки узносились за ўсіх людзей, за каралёў і за ўсіх, хто мае ўладу, каб мы маглі весці спакойнае і ціхае жыццё ва ўсёй пабожнасці і годнасці. Гэта добра і прыемна ў вачах Збаўца нашага, Бога, які хоча, каб усе людзі былі збаўлены і дашлі да пазнання праўды. Бо адзін Бог і адзін пасрэднік паміж Богам і людзьмі, чалавек Езус Хрыстус, які аддаў сябе на водкуп за ўсіх, як сведчанне абвяшчае у адпаведную пару, дзеля чаго я прызначаны прапаведнікам і апосталам. Кажу праўду і не хлушу, настаўнікам для язычнікаў у веры і праўдзе. Гэта Слова Божае. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus Chrystus, będąc bogaty, dla was stał się ubogim, aby was swoim ubóstwem ubogacić. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia паводле Лукі. Chwała Tobie, Panie. У той час казаў Езус сваім вучням: Адзін багаты чалавек меў эканома, на якога данеслі, што яму, што растрачвае маёмасць яго. І, паклікаўшы яго, сказаў яму: «Што гэта я чую пра цябе? Зрабі справаздачу з кіравання свайго, бо уже не можаш быць аканомам». Тады эканом сказаў сам сабе: «Што мне рабіць? Бо гаспадар мой адбірае ў мяне кіраўніцтва домам. Капаць не маю сілаў, жабраваць саромеюся. Ведаю, што зрабіць, каб людзі прынялі мяне ў дамы свае, калі адхілены буду ад кіраўніцтва домам». І, паклікаўшы кожнага паасобку даўжнікоў свайго гаспадара, сказаў першаму: «Колькі ты павінен гаспадару майму?» Той сказаў: «100 кадзяў алею». І сказаў яму: «Вазьмі сваю распіску, сядай хутчэй і напішы 50». Потым другому сказаў: «А ты колькі павінен?» Той сказаў: «100 кор пшаніцы». І сказаў яму: «Вазьмі сваю распіску і напішы 80». І, пахваліўшы, гаспадар несправядлівага аканома, што ён разумна ўчыніў. Бо сыны гэтага веку мудрэйшыя за сыноў святла ў адносінах да свайго пакалення. І я кажу вам: здабывайце сяброў сабе нікчэмнай мамонай, каб, калі яна праміне, прынялі вас у вечныя шатры. Верны ў малым і ў вялікім верны, а несправядлівы ў малым несправядлівы ў вялікім. Таму, калі вы ў нікчэмнай мамоне не былі верныя, хто даручыць вам сапраўднае? І калі ў чужым не былі верныя, хто дасць вам вашае? Ніякі слуга не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе моцна трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дарагія браты і сёстры, кожны з нас мае какие-то планы у сваім жыцці. Кожны з нас, як-то укладваючы сваё жыццё, ідзе гэтай дарогай, гэтым шляхам, але адбываецца так, што часам, можа, какие-то выпадкі или таго, чаго мы не чакалі, і тады мы застановімся, што нам трэба рабіць. Шукаем выхаду з гэтай сітуацыі. Таксама ў сённяшнім фрагменце Евангелля, который мы пачулі, у прыпавесці, который Езус расказаў сваім вучням. Ён паказвае эканома, і гаспадар ім недовольны. Недовольны, бо гэты эканом быў несправядлівы. Можа, дзесьці штосьці краў, але гаспадар пра гэта даведаўся. І біблісты спрачаюцца паміж сабой над гэтай прыпавесцю. Што ж хацеў Езус паказаць сваім вучням именно у этой прыпавесці, калі ён гаворыць, што гаспадар пахваліў свайго кіраўніка, што гаспадар пахваліў свайго эканома? І адно з магчымых такіх тлумачэнняў падкрэслівае, што гэты дрэнны чалавек, дрэнны кіраўнік атрымаў пахвалу не столькі за тое, як ён кіраваў сваімі справамі, колькі за тое, што ён знайшоў сяброў, выкарыстоўваючы несумленныя грошы. Ён знайшоў сяброў сярод бедных, абездоленых. Вельмі верагодна, што раней ён падманваў іх або нават дрэнна да них адносіўся, з імі абыходзіўся. Аднак, сутыкнуўшыся са стратай пасады, ён выкарыстаў тыя несумленныя грошы, каб зрабіць іх сваімі сябрамі. Мы видим этой прыпавесці, што гаспадар яго не вярнуў на пасаду, але сказаў, што ты добра зрабіў. Дарагія браты і сёстры, у нашым жыцці таксама можа здараецца, калі мы сваіх блізкіх, не блізкіх, можа, сваіх сяброў часам лічым, што мы вышэйшыя ад іх. Бо мы, можа, якусь занимаем меншую пасаду, можа, для нас здаецца, што мы разумнейшыя. І часам пагарджаем гэтымі людзьмі, якія сярод нас. Іх адштурхоўваем. І ў сённяшнім фрагменце Евангеля Бог хоча нам сказаць: застанавіся, падумай, што трэба зрабіць, што трэба змяніць у тваім жыцці, каб можа адзыскаць гэтых сяброў. Бо ўсе, і ты, і ён, гэта мае дзеці. Это тыя, которым я даў жыццё і хачу, каб вы былі бы адной вялікай сям'ёй, якія будуць ісці да святасці, якія будуць старацца дапамагаць адзін аднаму. Амерыканскі пісьменнік Стэў Кові у сваёй кнізе «Семь таких звычак высокаэфектыўных людзей» напісаў, што сапраўдныя эфектыўныя людзі павінны быць праактыўнымі, праяўляць ініцыятыву і дзейнічаць адказна. І гэта слово таксама можна кіраваць да нас. Мы павінны быць праактыўныя ў нашым рэлігійным жыцці. Павінны быць адказныя за нашыя паступкі, асабліва як хрысціяне мы павінны выконваць наказы Божыя. І таксама быць прыкладам для тых людзей, якіх мы сустракаем на сваёй дарозе, каб будаваць нашу будучыню ў валадарстве нябесным. Бо, як мы пачулі, апошняе слово сённяшняга фрагма, сённяшняга Евангелля гаворыць тое, што мы не можам служыць і Богу, і мамоне. Ніякі слуга не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць. Ці аднаго будзе моцна трымацца, а другім пагарджаць. Бо у кожнага чалавека ёсць спакуса быць прахалодным хрысціянам. Бо часам і ў касцёл ходзім, і молімся, і да споведзі рэгулярна ідзём, але жыццё і нашыя выбары не змяняюцца. Часам з тымі самымі нашымі упадкамі, грахамі прыходзім адзін месяц, другі, адзін год, трэці і не хочам памяняць свайго стылю жыцця. Бо нам гэта ўсё добра, бо гэта мы плывем па дарозе свайго жыцця. І сёння Езус нагадвае нам: застанавіся і памяняй. Бо як хрысціяне мы павінны быць разважлівымі і пільнымі, праяўляючы асабліва духоўную нашу мудрасць у імкненні да святасці. Бо сапраўднае багацце — гэта не матэрыяльны дабрабыт, які мы маем, але сапраўднае багацце, якія мы атрымалі ад Бога, гэта наше вечнае жыццё. Да чаго мы імкнемся, каб быць разам у валадарстве нябесным, разам са сваімі блізкімі, са сваімі знаёмымі? Для гэтага мы павінны быць такім прыкладам, каб здабываць гэтых сяброў, сяброў у хрысціянскай веры. Каб быць адказнымі таксама за ўзрастанне і іх у іх святасці. Для гэтага, дарагія браты і сёстры, дык давайце будзем дзецьмі святла. І атрыманы гэты дар вялікі дзіцяці Божага будзем такімі праактыўнымі, каб именно сведчыць, каб яшчэ больш актыўна гаварыць, што я сведак таго, хто мне даў гэта жыццё, Бога тут на зямлі. Праяўляць ініцыятыву і дзейнічаць адказна. Адказна за свае паступкі, за сваю дарогу і быць такім прыкладам для тых малых, маладых, якія глядзяць на нас, прыкладам именно добрай дарогі, святасці, каб жыць именно у любові і веры. Амен. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Да нашага Нябеснага Айца, праз пасрэдніцтва Яго Умілаванага Сына, узнясём супольна малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб яго аўтарытэт быў моцнаю падтрымкаю для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і дабра. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды, каб яны знайшлі яе ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Хрысце, які благаславіў іх сужэнства. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад радзімай, не забываліся пра свае рэлігійныя абавязкі. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлага Уладзіслава Ястрэмскага, каб добры Бог прыняў бы да свайго валадарства ў небе. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Таксама молімся за памерлую Юзефу Багушэвіч у 26-ю гадавіну смерці, выпрашаючы для яе валадарства нябеснае. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за нас, тут сабраных, каб наша вера ўсё больш умацоўвалася і прыносіла трывалы і багаты плён. Цябе просім. Пачуй, Пане, нашы малітвы, дапамажы нам выконваць Тваю волю ў штодзённым жыцці праз Хрыста, Пана нашага. Amen. On szedł w spiekocie dnia i w szarym pyle dróg, a idąc, uczył kochać i przebaczać. On z celnikami jadł, on nie znał, kto to wróg. Pochylał się nad tymi, którzy płaczą. Mój mistrzu, przede mną droga, którą przebyć muszę, tak jak ty. Mój mistrzu, wokoło ludzie, których kochać trzeba, tak jak ty. Mój mistrzu, niełatwo cudzy ciężar wziąć w ramiona, tak jak ty. Mój mistrzu, poniosę wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze ty. Módlcie się, aby moja wasza ofiara przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary swojego ludu i spraw, aby w sakramencie Eucharystii otrzymał dobra, które wierzy z całego serca, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. W górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem litując się nad grzesznymi ludźmi narodził się z Maryi Dziewicy. Przez swoją mękę na krzyżu ubawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami i wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę, święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, którym jest Chrystus zmartwychwstał, zesłał na apostoł Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wylane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości i prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Antonim, Jakubem, Anną i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi uchwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, jest w niebie, Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: „Pokój zostawiam, pokój mój wam daję”. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu Chryste. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, ale tylko słowa, a będzie. Już przyszedł Jezus ukochany, by leczyć wszystkie nasze rany. Pan ziemi i jasnego nieba w postaci przyszedł wina chleba. O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam Boże. O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam Boże. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Cisza Chrystusowa wypełniła mnie. Jego cisza, cisza wypełniła mnie. Miłość Chrystusowa wypełniła mnie. Miłość Chrystusowa wypełniła. Módlmy się. Nieustannie pomocy wszystkim, których posiliłeś swoim sakramentem, abyśmy dzięki zaprawowanym misterium doznali skutków odkupienia w naszym życiu przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Душпастырскія аб'явы. Перажываем 25-ю звычайную нядзелю. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем: у аўторак 23 верасня ўспамін святога айца Піо, прэзбітэра, у чацвер 26 верасня ўспамін святых Космы і Дам'яна, мучанікаў, святая імша адпустовая ў Астраўцы а 18 гадзіне. У суботу 27 верасня ўспамін святога Вінцэнта дэ Поля, прэзбітэра. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Гародніках а 14 гадзіне. У чацвер святая гадзіна ад 23 гадзіны да поўначы. У нашым парафіяльным магазинчыку ёсць новы номер газеты «Слова жыцця». Запрашаем да таго, каб пазнаваць інфармацыю з жыцця касцёла на Гродзеншчыне, не толькі. Распачаўся катэхетычны год, нагадваем, што катэхеза абавязковая для ўсіх класаў. І расклад катэхезы вывешаны на дошцы аб'яў таксама на дзвярах класаў. На гэтым тыдні ў чацвер 25 верасня вечарам а 18 гадзіне адбудзецца святая імша для бацькоў першакамунійных дзяцей, якія рыхтуюцца да першай святой камуніі, а пасля святой імшы будзе сустрэча для бацькоў тут, у касцёле. Таксама ў чацвер прыпадае дзень жыцця. Запрашаем на святую імшу о гадзіне 18 усіх, хто прыняў духоўнае ўсынаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння свайго дзіцяці, а таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Будзе маліцца аб павазе да ненароджанага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары жыцця. А маці, якія чакаюць нараджэння свайго дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. 29 верасня будзем перажываць парафіяльны адпуст у гонар святога Міхала Арханёла, галоўнага апекуна нашага касцёла і парафіі. І з гэтай нагоды субота, нядзеля і панядзелак у нашай парафіі штогадовыя эўхарыстычныя дні, 40-гадзіннае набажэнства. Святыя імшы ў гэтыя дні будуць у наступным парадку: у суботу ў 9 гадзін раніцы, пасля ў 9:45 і вечарам а 18 гадзіне. У нядзелю, як звычайна, 8, 10, 12, 17 і 19 гадзін. У панядзелак святая імша будзе ў 9 гадзін, пасля у 11:30 супольны ружанец для ружанцовага кола Міхала Арханёла. Святая імша а 12 гадзіне, пасля эўхарыстычная працэсія вакол касцёла. І святая імша гадзіне 18 будзе ў панядзелак. Прабачце, у суботу, нядзелю, ў панядзелак паміж імшамі будзе адарацыя Найсвяцейшага Сакраменту, таму пастараемся знайсці час, каб быць побач з Езусам, схаваным у Найсвяцейшым Сакраменце. Заахвочваем да ўдзелу ў адарацыі ўсіх парафіянаў. І як гэта чынілі раней, будзем запісвацца ў канцылярыі на пэўныя гадзіны адарацыі, каб з панам Езусам заўсёды былі як мінімум два чалавекі. Заахвочваем да чыннага ўдзелу ў 40-гадзінным набажэнстве і таксама да супольнага перажывання нашага парафіяльнага адпусту. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. У наступную нядзелю ахвяры, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Дзякуем для ксяндза Антонія за цэлебрацыю святой імшы, за скіраванае Божае Слова да нас. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Антон Баркоўскі, 86 гадоў, Віктор Адамович, 50 гадоў, вечны адпачынак рач ім даць, Пане. Вечны адпачынак рач ім даць, Пане. A światłość wieku ista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпачынак рач ім даць, Пане. A światłość wieku ista niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Даверым нова распачаты тыдзень, таксама ўсю нашу парафіяльную супольнасць Маці Божай Яснагорскай. Памолімся за Артура і Інесу Пракопчык, за Андрэя і Карыну Войнюш, якія ў гэтых днях у нашым касцёле заключылі сакраментальны сужэнскі саюз. Пад Тваю абарону. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za nami, Maryjo Pani Jasnogórska, módl się za nami. Przyjmijcie z wiarą Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Z duchem Twoim. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.